Вось, калі ласка, гатунак бульбы палац. Вось он такі прыгожы, чырвоненькі. Мы дасталі яго з склепу, вось так ён прарос. А гэна ўжо семя падрыхтаванае да пасадкі. Яно амаль месяц ляжала ў нас на верандзе, пусцілась такія расткі да 2 сантиметраў і магчыма ўжо садзіць. Палац гэна ранні сорт, ён сталовы, гэны сорт. Кажуць, што яго якасці смакавыя добрыя. Ну, паглядзім, як яно будзе далей. Вось, ён устойлівы да хвароб. Таксама ён добра цягне палезныя рэчывы, карысныя з глебы, з любой з глебы выцягвае. Вось, і устойлівы да механічных пашкоджанняў. Калі ідзе якая драпіна, там, альбо парэз, ён не гніе. На зіму мы яго мылі, і ён ляжаў у нас мыты у пограбе. І, можа, адна-дзве згнілі, а так лёжкасць вельмі добрая. Таксама хочацца паказаць на тое, што яго высокая урадлівасць. Вось, 650 цэнтнераў з гектара, гэта вельмі добра. І паспявае ён за 50-65 дзён. І, дарэчы, крухмалу яго хапае. Павінен быць смачны. Будзем яго садзіць. У нас падрыхтавана 610 бульбін для пасадкі, і ў сярэднім вага кожнай бульбіны 43 грамы мы падлічылі.